Пілотны праект па будаўніцтве шматкватэрных дамоў з электраацяпленнем звязаны з будаўніцтвам у Беларусі атамнай электрастанцыі. У кожнай вобласці вырашана ўзвесці па адным такім доме. У Брэсцкай экспериментальной пляцоўкай сталі Барановичи. Строительство данного дома началось в августе месяце. Мы начали строительство фундамента. Значит, на данном моменте уже готовимся к вводу дома. Последние уже, так сказать, штрихи наводятся. Вот. Данный дом отличается от остальных тем, что сюда не подводится ни газ, ни теплотрасса, отопление и подогрев горячей воды будет производиться от электричества. Жыць у новым доме будуць 90 сем'яў, якія мелі патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў і скарысталіся дзяржпатрымкай паводле 240-го указа. Каля 30 з іх шматдзетныя. Пры гэтым, нягледзячы на тое, што дом у пэўным сэнсе унікальны, на кошце кватэр гэта ніяк не адбілася. Стоимость квадратного метра невысокая, от 860 рублей до 980, в зависимости от того, многодетные или нет, и с отделкой квартиры или без отделки. У кожным пад'ездзе асобная электрашчытавая, у кватэрах усталяваны электрычныя котлы і электрапліты. У санвузлах электрычныя воданагравальнікі вялікага аб'ёму. І на кожную сям'ю адразу па 2 лічыльніка электраэнергіі. Один счетчик стоит на освещение, бытовые приборы. Значит, второй счетчик стоит на приборы отопления, то есть электрокотел, и на подогрев воды. Вот, поэтому здесь при оплате будут сниматься 2 вида показаний и будут идти по разным тарифам оплаты. Напрыканцы снежня прэзідэнт Беларусі падпісаў указ, згодна якому кошт электраэнергіі для ацяплення складзе ўсяго 3,35 копейкі за кілават-гадзіну. І гэта не адзіны плюс для будучых жильцов дома. Небольшой котел, который будет работать чисто от электричества, обеспечивает каждую квартиру в отдельности. То есть каждый человек сегодня может сам по себе отрегулировать температуру в квартире, которая ему нравится. То ли это плюс 18, то ли плюс 28. Каждый может и в любое время включать себе. Пожалуйста, можешь летом, зимой, осенью. Я думаю, что за этими домами у нас будущее. Тем более у нас есть решение о том, что в дальнейшем мы будем большинство таких домов строить. Побач з новым домом пачалі зносіць стары барак. Ужо летам на яго месцы пачне расці яшчэ адна шматпавярхоўка з аўтаномнай сістэмай пераўтварэння электраэнергіі ў цеплавую. Плануецца, што ў хуткай будучыні, калі такія дамы пачнуць будавацца масава, дэцэнтралізацыя сістэмы ацяплення дазволіць штогод скарачаць агульнае цепласпажыванне ў жылым фондзе краіны на 5-7%.